Прывітанне. У эфіры праграма «Пік свабоды». Я Юрый Дракахруст. Тэма сённяшняй праграмы – ці варта абменьваць прызнанне легітымнасці на палітвязняў? Сёння нашыя госці – гэта намеснік прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету ў пытаннях транзіту Артём Брухан. Артём, добрый дзень. Добрый дзень. А таксама адзін з кіраўнікоў блоку Пракоп'ева-Ягорова ў каардынацыйнай радзе Андрэй Ягораў. Андрэй, прывітанне. Добрый дзень. Я нагадаю, што Андрэй таксама былы старшыня каардынацыйнай рады, а Артём – дэлегат дзейнай рады і намеснік кіраўніка НАУ. Андрей, одно з самых гучных, скажем, падзеяў недаўняй канферэнцыі «Новая Беларусь» была ваша заява пра легітымнасць. Я яе працытую. Я прызнаў легітымнасць в пэўным сэнсе таго, што адбываецца ў Беларусі. Я б абмяняў прысутнасць, напрыклад, еўрапейскіх амбасадараў Беларусі, калі гэта дазваляе вызваліць палітвязняў у масавым парадку. Канец цытаты. Андрей, чаму варта, на ваш погляд, прызнаць легітымнасць? За кошт прызнання, чаму варта вызваляць палітвязняў? Раней про это гаворкі не было, не ішло. Мне не падаецца, что это нешта новое з того, что я казаў, потому что такія галасы гучалі даволі даўно з часткі былых палітзняволеных, ад часткі сваякоў палітзняволеных, то бок казалася пра тое, што кантакты з беларускім рэжымам гэта тое, што мажліва дазволіць вызваленне палітычных вязняў, і не трэба абмяжоўваць гэтыя спробы такіх кантактаў. Таму там людзі крытыкавалі тыя рэакцыі дэмакратычных сілаў, якія былі, напрыклад, калі там Меркель тэлефанавала Лукашэнку. Ну і ўвогуле казалі пра тое, што калі мы можам рабіць хоць нешта, нават калі гэта вядзе да такога частковага прызнання Лукашэнкі ў выглядзе там дыпламатычных кантактаў, падвышэння ўзроўню дэмакратычных кантактаў, ці там зніжэння ці зняцця некаторых нясутнасных санкцыяў, ці нават санкцыяў, якія хутчэй бы ўплывалі на беларускае насельніцтва, не шмат што давалі рэжыму, то трэба ісці на такія крокі. Таму тут у пэўным сэнсе нейкай навацыі ў маіх словах не было. Мажліва, яны ўпершыню прагучалі з панелі канферэнцыі «Новая Беларусь». Ну, я так сказаў бы, што тут пытанне ў вашым статусе. Я пералічыў, так бы мовіць, вашы рэгаліі. Вы былы спікер каардынацыйнай рады і кіраўнік другой па колькасці фракцыі ў каардынацыйнай радзе. Да вас такія думкі выказвалі родныя палітвязняў, палітолагі, сацыёлагі, грамадскія дзеячы, а на палітычны ўзровень фактычна вашымі вуснамі упершыню гэта ідэя выйшла на паверхню. Артём, а чаму не варта прызнаваць эту легітымнасць ніякай цаной? Ну, ведаеце, тут пытанне нават не ў гэтым. Пытанне ў тым, што па сутнасці да выбараў 2025 года не будзе Еўрапейскі Саюз дасылаць паслоў. Гэта па-першае. То бок трэба зразумець, што такая прапанова, якая прагучала на палітычным узроўні на канферэнцыі ад экс-спікера каардынацыйнай рады, яна можа дзесьці і гучыць даволі добра, она не тое каб зусім рэалістычная, але яна добра можа яе выкарыстаць для крытыкі той палітыкі, якую зараз праводзіць, умоўна кажучы, аб'яднаны пераходны кабінет Светлана Ціхановская. Вось, гэта па-першае. Што тычыцца другога, мне таксама пытанне, чаму тады гэтая прапанова не гучала ад дзеючага спікера каардынацыйнай рады, калі Андрэй меў такі адпаведны статус, і ён мог на палітычным даволі высокім узроўні, на міжнародным узроўні таксама прапаноўваць такую ідэю. Але гэтая прапанова зараз гучала менавіта тады, калі былі прыняты даволі такія жорсткія санкцыі ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі, і калі ён, я не хачу спекуляваць, але факт ёсць факт, ён вызваліў 18 чалавек. Ён вызваліў 18 чалавек, яны выйшлі на волю, дасылае адпаведныя меседжы. І гэта кажа пра тое, што
то калі кажуць, што стратэгія зусім не працуе, ну гэта трохі такое перабольшанне. Магчыма, яна зараз нават і пачала працаваць, як павінна была працаваць раней. Вось пра гэтая размова. Ну і давайте не забываць, што ўсё-таки вельмі важны кантэкст. Ну вось, як я ўжо казаў, калі Андрэй быў спікерам, ён гэтую тэзу палітычна не агучваў чамусьці. І па-другое, кантэкст таго, што хутка выбары 25-го года. І менавіта зараз, я думаю, вось нашы разыходжанні ў падыходах, яно грунтуецца на тым, што частка палітыку, якія ў большай ступені супрацоўнічаюць з НГО-сектарам, яны спадзяюцца на тое, што, магчыма, адбудзецца такая справа, што можна будзе вярнуцца, умоўна кажучы, ў 2019 год. А іншая частка, якая вось, я яе прытрымліваю, што прынцыповая палітычная альтэрнатыва рэжыму Лукашэнкі перад выбарамі 25 года, яна вельмі важна і вельмі нужна. І я думаю, вось гэтае супрацьстаянне, яно выходзіць на той узровень, калі рэжым хоча знішчыць любымі метадамі менавіта палітычную альтэрнатыву, якая кажа, што мы хочам уладу, і вось тады адбываюцца вось такія прапановы, што давайте мы пытанне ўлады, пытанне змены і пытанне дэмакратызацыі, ну, можа там на 10, 20, 30 год ададвінем, а заставім вот менавіта практычныя задачы, якія існуюць зараз. Спадарства, зараз моя калега Глафіра Жук нагадае, у якім жа стане знаходзяцца палітвязні ў Беларусі зараз. Больш як 50 тысяч чалавек затрымалі ў Беларусі з палітычных матываў ад пачатку прэзідэнцкай кампаніі 2020 году. Такую лічбу агучыў праваабаронца Леонид Судаленко на канферэнцыі «Новая Беларусь». Калі ў 2020 годзе было асуджана па палітычных крыміналках 900 чалавек, у 2021 годзе 1225 чалавек, у 2022 годзе 1242 чалавекі, то бачым рост, то за 2023 год уже было асуджана 1603 чалавекі. Гэта сведчыць пра тое, што і ў 2025 годзе гэта лічба будзе расці. Рэпрэсіі працягваюцца ў тым ліку і супраць тых актывістаў, якія даўно цалкам спынілі грамадскую дзейнасць. Раней сацыёлаг Геннадзь Коршунаў заяўляў, што ў 23 годзе рэпрэсіі выходзілі на плато. Ён казаў, што колькасць выпадкаў крымінальнага пераследу за апошнія паўгода 23 году зніжалася. Але сёлета праваабаронца Леонид Судаленко падкрэсліў, што ніякага плато рэпрэсія ў краіне не назіраецца. Адзін палітвязень выходзіць, двух новых саджаюць за краты. А катаванні і жорсткае абыходжанне пры затрыманні і ў месцах зняволення застаюцца сістэмнай і шырока распаўсюджанай практыкай. На канец ліпеня гэтага году ў Беларусі за кратамі знаходзяцца 1388 чалавек, якіх праваабаронцы прызналі палітзняволенымі. Але беларусаў, якія зазналі пераслед з палітычных матываў, значна больш. Таксама вядома, што 2000 чалавек ужо выйшлі на волю. Яны маюць статус былых палітвязняў. Андрей, ну, сапраўды, ёсць такая канцэптуальная, ў пэўным сэнсе, праблема да прапановаў вас, да прапановаў родных палітвязняў. Ці не атрымліваецца так з вашай прапановы, што рэвалюцыю ладзілі для таго, каб праз 4 гады вызваліць вязняў, якія за рэвалюцыяй за краты і трапілі? Не? Рэвалюцыю не ладзілі. Адна з трагедыяў беларускай рэвалюцыі, што, як магчыма, і ўвогуле там рэвалюцыю, што яны пачынаюцца спантанна. Што кампанія не была накіраваная менавіта на рэвалюцыйныя падзеі, якія разгарнуліся пасля выбараў, шмат у чым тое, што адбывалася, не было кіраваным. Людзі не мелі плану, што рабіць пасля выбараў. І тут, ну, зноў-такі, гаворка не ідзе пра тое, што мы прызнаем там легітымнасць таго, што адбывалася там 9 жніўня 2020 года, і што Лукашенко там мы прызнаем тыя дадзеныя, якія агульчана і былі в цэнтральнай выбарчай камісіі, там мы прызнаем рэпрэсіі, якія адбыліся, і так далей. Гаворка ідзе не пра гэта. Гаворка ідзе пра тое, што сёння, калі рэжым шукае падвышэнне сваёй суб'ектнасці і свайго больш легітымнага статуса, мы можам прызнаць фактычна рэальнасць такой, якой яна ёсць.
ёсць і даць мажлівасць ім узнавіць пэўным сэнсе праз кантакты з захадам, паслами частку вось гэтай сваёй легітымнасці, якую яны шукаюць на сённяшні час у абмен на рашэнне канкрэтнай практычнай задачы. Таму што пакуль мы просто настойваем на вось гэтых патрабаваннях, якія мы высунулі раней, там новыя выбары, там з прыцягнення Лукашэнкі да адказнасці, абавязкова вызваленне там усіх і зараз палітычных зняволеных, то гэтыя патрабаванні просто не выконваюцца, мы ўсё далей і далей ад выканання гэтых патрабаванняў. Так чаму б не звярнуць на сітуацыю увагу, як яна ёсць, і просто калі у нас ёсць мажлівасць, саступіўшы нейкі міліметр сваёй пазіцыі, дасягнуць таго, што Лукашенко саступае выгодных 2 міліметра ад сваёй пазіцыі і атрымаць там пэўныя вынікі рэальныя, якія паляпшаюць нашу сітуацыю. Чаму не зрабіць гэтага? Я думаю, што вось у гэтым праблема. Таму мы можам, канешне, яшчэ 4 гады паўтараць рабіць тое, што мы рабілі, але мне падаецца, што наўрад ці мы пабачым нейкія змены. Гэта як наступаць на граблі чарговы раз. Артём, так выглядае, што адной з нагодаў выступаў, магчыма, Андрэя, ці падзея, якая надала ёй асобую актуальнасць, гэта вялікі абмен. Грандыёзны абмен 10 на 16. Выйшлі на волю амерыканскія грамадзяне, расійскія шпіёны, расійскі кілер, немец з беларускай турмы. І вот цікава, што ад Пуціна ж ніхто не патрабаваў, каб ён спыніў вайну дзеля гэтага абмену. І ўвогуле размаўлялі фактычна Белы дом з Кремлем. Вот ці не можа атрымацца так, дарэчы, Андрей, здаецца, у адным са сваіх інтэрв'ю і казаў, амбасадары-то прыедуць, таму што Захад так вырашыць, а палітвязні не выйдуць. А вас не спытаюць. Я думаю, пытанне вось у чым. Як я ўжо і казаў, прагноз таго, што амбасадары прыедуць до 25 года, хутчэй за ўсё гэтага не адбудзецца. Вось Венгрыя толькі там можа даслаць, але там будзе крытыкі падвергнута. Што тычыцца пасля 25 года, гэта ўжо будуць праводзіцца ацэнкі сітуацыі, я думаю, з заходнімі краінамі. І тады будзем пра гэта размаўляць. То бок, размова пра тое, што вось зараз там хтосьці кагосьці плануе даслаць, і таму нам трэба ў гэта ўбудавацца, зараз гэта нерэлевантная размова, таму што такой інфармацыі няма. Так ці інакш, камунікацыя з краінамі ЕС ёсць, з заходнімі палітыкамі ёсць, і пакуль размовы пра тое, што менавіта будуць дасылацца амбасадары, будзе нейкае прызнанне, нават у дыпламатычным сэнсе, яго няма. То бок, ёсць агульнае рашэнне Еўрапейскага Саюза, і тая краіна, якая будзе яго парушаць, хутчэй за ўсё будзе вялікай крытыкі падвергнута, таму ніхто на гэтыя рызыкі без выбараў 25 года не пойдзе. Таму мы зараз будзем абмяркоўваць тое, што вельмі так дзесьці вітае далёка, і просто спекуляваць будзем. Давайте так. Што тычыцца абмену ЗША з Расіі, так вось, па-першае, мы ж разумеем, што гэта быў сапраўды абмен ЗША з Расіі, і Беларусь там ніякім бокам не была. І чаму ЗША павінны былі камунікаваць там з дэмакратычнымі сіламі. Так больш мы ведаем, што і Польша, і Славенія, яны таксама проста такую падобную ролю выконвалі, як і Беларусь. Просто на іх тэрыторыі знаходзіліся нейкія людзі, пра якія ішлі размовы. Таму тут, канешне, можна казаць пра тое, што чаму нас сапраўды не паслухалі, але таму што і не было нават размовы пра Беларусь. Гэта зусім іншы кейс, дзе ЗША і Расія вырашалі свае пытанні, і ні ў аднаго, ні ў іншага боку не было зацікаўленасці ўключаць у гэты працэс з боку Пуціна Лукашэнку,
менавіта працэс перамоваў дамоўленасцяў па нейкім людзям, да, ці патрабаванням, якія тычацца Беларусі. З боку ЗША таксама не было гэтай зацікаўленасці. Яны вырашалі свае вузкія праблемы, і таму наракаць на тое, што дэмакратычныя сілы не паслухалі. Дарэчы, Польша, краіна вялікая, з бюджэтам, са спецслужбамі, з уплывам у Еўропе, з голасам у Еўрапейскім Саюзе, таксама аддала чалавека, які утрымліваўся ў польскай турме, шпіёна расійскага, але не атрымала ўзамен Анджэя Пачобута. Можна наракаць, што мы не такія моцныя, як Польша таксама, але ж вось пра тое, што кажа Андрэй, давайте глядзець на рэчаіснасць, як яна ёсць. Артем, а вот давайте все-таки поговорим про, может, пэўную палітычную подбіўку такой пазіцыі, якую вот займаеце вы, Латушка, Ціхановская. А может быть, справа просто ў тым, што калі амбасадары вернуцца, калі вы скажете, окей, мы не супраць прынцыпе 26-м ці каком годзе, то амбасадары вяртаюцца, а тады якая падстава прымаць Ціхановскую ва ўрадах Захаду на высокім узроўні? Ёсць азербайджанская апазіцыя, ёсць, я не ведаю, егіпецкая, кітайская. Іх не прымаюць на такім узроўні, як Ціхановскую. А калі амбасадары сядзяць у Менску, як яны сядзяць в Пекине, в Баку, то может быть, в этом проблема? Может быть, это як бы нормальный подход, потому что тое, что Ціхановская прымаецца на такім узроўні, это одна з нешматлікіх заваёваў рэвалюцыі. Так вот ее не хочется отдавать. Может, тут все-таки есть не только моральная, но такая, нормальная палітычная, в принципе, мотивация, нет? Артем? Хутчэнне. Тут справа пра тое, што не гледзячы на тое, што там сустрэчы адбываюцца на высокім палітычным узроўні, так, гэта заваёва, сапраўды гэта заваёвы рэвалюцыі, але ўсё ж такі заходнія краіны, яны ж прымаюць рашэнні, сыходзячы таксама са сваіх палітычных інтарэсаў. Яны могуць раіцца з дэмакратычнымі сіламі па некаторым пытанням, але прымаюць свае рашэнні. І калі яны будуць бачыць тое, што ім зараз будзе патрэбна сустракацца, напрыклад, з рэжымам Лукашэнкі, ці нават прызнаць яго, хутчэй за ўсё гэта можа адбыцца. Але гэта таксама размова пра далёкую перспектыву. Зараз ёсць вось тое заваяванне рэвалюцыі, што рэжыму Лукашэнкі не прызнаецца, таму што ён парушыў заканадаўства, таму што ён фактычна знішчае грамадзянскую супольнасць у Беларусі, колькасць палітзняволеных, рэпрэсаваных. І заходнім краінам хочацца камунікаваць з дэмакратычнымі сіламі, тому што яны бачаць у іх рэальную сапраўдную альтэрнатыву. І ў гэтым сэнс. А што тычыцца захавання гэтага статуса, статус-кво не заўсёды аднолькавы. Потым ён можа пачаць змяняцца, і нават заходнія краіны могуць паніжаць узровень кантактаў з дэмакратычнымі сіламі, нават не прызнаючы рэжым Лукашэнкі. То бок, вось гэтую рызыку, крытыкі, што яны там размаўляюць з нейкім там галаварэзам і там злачынцам, яны таксама могуць. Гэта не звязаныя рэчы. Вось што я думаю. І гэта не зусім звязаныя рэчы. Проста перастаць камунікаваць з дэмакратычнымі сіламі, калі будзе прынята такое палітычнае рашэнне, яны могуць. Але яны гэтага рабіць не хочуць, таму што яны падтрымліваюць тых, хто выступае за дэмакратычныя змены ў Беларусі. І гэта таксама вялікае дасягненне. Андрей, вот з вуснаў Артёма раней прагучала тэза, якая, дарэчы, хіба не ўпершыню прагучала з вуснаў грамадскага дзеяча, мастака Артура Клінава яшчэ напрыканцы 21-го году. Трэба вярнуцца ў 19-й год. Это мэта, это найлепшае, чаго мы можам дасягнуць у цяперашняй сітуацыі. Тады яго тэза была прынятая ў штыхі, а вот хіба ваша прапанова канцэптуальна это не тое самае? Вернемся ў 19-й год. І тады пытанне, а это кепска? Вот, можа, прыйшоў просто час, прынамсі сказаць. Справа ў тым, што той бок зусім не спяшаецца вяртацца. Але, можа быць, як бы, в этом і мэта вашай прапановы, па сутнасці. Калі мы глядзім на сітуацыю сённяшнім часу, то відавочна, то у нас няма ў гэтай сітуацыі інструментаў хуткай змены.
Таму калі Артём прапануе паглядзець на 25 год і што там здарыцца, так а што чакаць? Ну, как бы відавочна, што ў 25 годзе не будзе шмат адрозненняў у інструментах, якія ёсць у дэмакратычных сілах, паўплываць на сітуацыю. Будзе тое самае, што падчас выбараў 24 года. Таму трэба дзейнічаць зараз і как бы у старой парадыгме дзейнічаць нельга. І сапраўды у доўгатэрміновым рэжыме зазвычай там дыктатуры руйнуюцца не калі яны знаходзяцца ў сітуацыі там рэакцыі і ўзмацнення там рэпрэсіўных практыкаў, а калі адбываецца пэўная адліга, лібералізацыя, больш вольныя умовы дзейнасці для грамадзянскай супольнасці. І так у гэтым сэнсе прапанова Клінава, ну, вярнуцца ў 19 год, канешне, мы там не можем вярнуцца ў той самы 19 год і тыя самыя умовы, але ў нейкія падобныя умовы адлігі, так, сапраўды гэта важна, і калі гэтыя умовы вяртаюцца, у нас з'яўляюцца значна большыя шансы на змены, чым меншыя. І так, у пэўным сэнсе, прапанова камунікацыі і пэўных дыялогу з Захада, з Лукашенко, на які, ўжо ж таки, думаю, дэмакратычныя сілы могуць уплываць, гэта хіба адзінае, на што яны могуць уплываць, гэта на пазіцыю Захада і іх праактыўныя кантакты, гэта будзе весці да стварэння вось гэтай, мажліва, сітуацыі там новай адлігі. Прынамсі, ну, некаторых рэчаў у гэтым сэнсе мы можам дасягнуць. І Западу сапраўды ёсць што тут прапанаваць беларускаму рэжыму. У сённяшняй сітуацыі, асабліва, калі ён шукае падвышэнне сваёй суб'ектнасці і любымі сродкамі спрабуе ўлезці ў нейкія рэальныя працэсы, то арганізуючы там вучэнні з кітайцамі, якія паказваюць, што мы адрозныя там ад Расіі, то спрабуючы ўлезці ў абмен палітзняволенымі, тому што Лукашенко то ускочыў у гэты цягнік у адрозненне ад дэмакратычных сіл. Ну і казаць, што там Захад не будзе там успрымаць дэмакратычныя сілы ці не будзе ўцягваць у гэтыя працэсы, ну таксама дастаткова дзіўная пазіцыя, тому што ну, гэта не перашкодзіла там певчих з боку расійскай апазіцыі ці там сваякам Карамурзы ці там Хросту Грозеву, які не з'яўляецца там палітычным наўпрост дзеячом, хутчэй там адносіцца да грамадзянскай супольнасці, удзельнічаць у агульным працэсе абмену, які адбыўся. Артём, вот в заяве блоку Прокопьева-Егорова, якая была агучаная на конференции, ну, были сформуляваны такие довольно сумные тезы, и насамрэч это больш важная рэч, чем может вот эта прапанова Андрея про легитимность. Сказано, делегитимации Лукашенко не отбылося, притягнуть его до отказности, ну, он не в Газе и не избирается, и никто его туда не притягивает. Санкции не привели до обвалу режиму. Прадстаўнікоў дэмсілаў не прызнаюць як прэзідэнта электа, як урад выгнанні. Это падыходы 20-21 году. Андрей лічыць, блок лічыць, што они привели в тупик. Вы не згодны? Не зусім. Я не згодны таксама з тэзай таго, што трэба вярнуцца ў 19 год, ну, умоўна кажучы, да, дабіцца вось той адлігі, той лібералізацыі. Справа палягае на тым, што Андрэй як палітолог, ён же таксама разумее, што адбываецца з рэжыму Лукашэнкі. Ну, ён наадварот не проста рэакцыйны, ён перабудоўваецца на больш моцную дыктатуру, нават такую таталітарным стылі. І яму не патрэбна ніякай лібералізацыі. Ён не будзе гэтага рабіць. У яго няма ў гэтым ніякай зацікаўленасці. Нават, магчыма, у яго і не зусім ёсць зацікаўленасць, каб прыязджалі заходнія паслы. Я вось таксама ў гэтым не той, каб не ўпэўнены, але думаю, што, можа, яму гэта зараз і не патрэбна. Таму і прапанова такая даволі, ну, супярэчлівая. Вось. Таму, калі рэжым, ён, ну, нават многія аналітыкі, палітолагі таксама кажуць, ён набывае такія рысы таталітарнага, не будзе ніякай лібералізацыі, вяртання ў 19 год не будзе, і хутчэй за ўсё, то бок вось такое знішчэнне... Артём, я вас перапыню. І нават спрабаваць не варта, я так зразумеў. Сэнс у тым, што каб былі для гэтага нейкія падставы, так лічыць, каб ён даваў нейкія месседжы, штосьці рабіў на гэты конт, тады трэба глядзець, то бок давайце ён пачне вызваляць масава палітвязней.
Ну вось тады паглядзім, тады ён можа спыніць хаця ж бы рэпрэсіі. Вось чаму рэпрэсіі працягваюць? Ну няма падставы зараз меркаваць, што нейкая лібералізацыя можа адбыцца, калі нават узровень рэпрэсіяў, ну ён падвышаецца. Вось там было сацыялагічнае даследаванне Коршунова, якое кажа пра тое, што ўзровень рэпрэсій падвышаецца. Ну то бок, а пра які 19 год тады можа ісці размова. То бок гэта трохі так супярэчыць таму, што адбываецца зараз унутры краіны. Ну то бок зразумела, што можна крытыкаваць дэмакратычныя сілы, але ж гэта таксама рэакцыя на тое, што робіць рэжым Лукашэнкі. Ну і па-другое, нават прапаганда, што яна кажа. Яна же кажа падобныя тэзы. Яна кажа, палітычныя дэмакратычныя сілы яны павінны быць самазнішчаны, і тады мы выпусцім палітвязняў, хай каардынацыйная рада прыме рашэнне, каб адазваць Ціханаўскую. Нават яны каментуюць стейк Андрэя Ягорова, такі тэлеграм-канал «Графач», за якім ёсць неафіцыйная такая інфармацыя, што і стаіць міністр інфармацыі Маркаў. Ну то бок гэта вельмі добра пападае вось у гэтую канву прапаганды наратываў, што калі дэмакратычна сілы самазнішчацца, не будуць нам перашкаджаць, вось тады і наступе вось добрыя часы, усіх вызваляць, рэпрэсіі спыняцца, і мы вернемся ў 19 год. Але не адбудзецца гэтага, таму што ён па-першае падмане, таму што 20 год адбыўся пасля 19-го. Ну вось просто трэба, я думаю, што гэта таксама прызнаць. Андрей, вам слово. Это вельмі цікавыя тэзы, тому што з пункту гледжання Артёма не трэба нічога рабіць. Гэта па-першае, а па-другое, ён дакладна ведае будучыню. Вот я дакладна не ведаю будучыні. Я думаю, што будучыня залежыць ад нашых дзеянняў, і дзеянняў тых гульцоў, якія ёсць на полі. І ад іх дзеянняў гэтая сітуацыя можа змяняцца. А не толькі ад таго, што кажа сёння палітычны рэжым, ці то, што Артём думае пра будучыню, якой яна можа ці не можа быць. Ну і паглядзіце яшчэ, што вынікае з гэтых тэзаў, тое, што вынікае, што Артём кажа, што ад нас нічога не залежыць, у нас няма ніякай суб'ектнасці. Мы можам толькі чакаць крокаў палітычнага рэжыма, крокаў захаду пасля 25-го года, нас няма. Ну і тут я з ім згодны, сучасных дэмакратычных сілаў, якія выкарыстоўвалі папярэднюю стратэгію, іх няма на полі, з імі не лічацца, яны не з'яўляюцца гульцамі. І нават ад таго, што яны самараспусцяцца, нічога не адбудзецца. Таму не рэкамендую самараспускацца ў дадзеным выпадку. Я пакуль рэкамендую скарыстаць тыя механізмы і інструменты і ўплывы, які ўсё ж такі ёсць. І перш за ўсё гэта дыпламатычны ўплыў, які ў нас захаваўся, гэта прызнанне дэмакратычных сілаў у захада, гэта статус Святланы Ціханаўскай, да таго, каб зацягаць рэальных мэтаў. А для гэтага трэба нейкая іншая стратэгія. Трэба перастаць далдоніць адно і тое самае, паспрабаваць, хаця б паспрабаваць, зрабіць нешта іншае, што мажліва прывядзе да некаторых іншых зменаў. Пры гэтым, канечне, трэба мець нейкую іншую настройку разума і думаць пра тое, што нашыя дзеянні ўсё ж такі маюць сэнс, а не толькі дзеянні іншых суб'ектаў. Артём, вам слово в адказ, і все-таки адкажыце на маё пытанне. Вот Андрей констатовал в этой заяве, что шерах подыходов 20-21 года привели в тупик. Вы лічыце, что это не тупик, это столбовая дорога, так бы мовить. Вот яшчэ санкции ведут, яшчэ, и все, конец режиму. Не, я не казаў пра тое, што гэта столбовая дорога, я казаў пра тое, што рэжым пачаў вызваляць палітвязняў таксама, таму што стратэгія пачала працаваць. Таму што мы заўсёды заклікалі да больш моцнага ціску. І вось гэты ціск, зараз мы прыйшлі ў гэтую кропку, калі першыя крокі з боку рэжыма адбыліся. Вось пра што я кажу. Артём, я вас перапыню. Это, дарэчы, не першае такое масавае вызваленне. Першае было у верасні 21 года. Тады вызвалілі 13 чалавек. Это сувымерна. То вызваленне мела какие-то наступствы? То не, але давайте паглядзім, што будзе далей. Усё ж такі так ці інакш мы бачым, што тое, што Рыжынкоў сказаў пра давайте 35 краін Еўрапейскага Саюза без віз уведзім. То бок нейкія дзеянні рэжыму адбываецца. І гэта менавіта пасля таго, што мы зрабілі.
То бок дзякуючы нашай суб'ектнасці, а не тое, што Андрэй спрабуе казаць, што мы ні на што не ўплываем і нас фактычна не існуе. Не, існуем і нават рэжым на гэта рэагуе. Вось у чым сэнс. Таму на што рэжым рэагуе менавіта якія дзеянні? Я не перабіваў вас, Андрэй. Одну секунду, да, Андрэй. Да, вось. Так, і ў гэтым сэнс, што мы ўплываем на сітуацыю і нават больш, чым камусьці падаецца тым, хто кажа, што мы ў вялікім тупіке. Не ў тупіке, і гэтыя магчымасці яшчэ ёсць. Вось я пра што кажу. Таму я думаю, што проста трэба зараз, не тое, каб больш сціснуць і рэжым падзе, але мы зможам дасягнуць нашых мэтаў, і нават рэжым першы пойдзе на гэтыя саступкі і пачне рабіць пра тое, што кажа Андрэй, вызваляць палітзняволеных. Андрей, коротко отказ. 18 человек вызволили тому, что санкции, вот опошний этот пакет большой? Відавочна не. Тут мы можем думаць про то, что это была нейкая ситуация, звязаная з перамовамі там Дуды Китаю, але для мяне гэта таксама не недастатковае тлумачэнне. Хутчэй за ўсё, гэта там цэлы комплекс фактараў, які быў звязаны там і там спробамі там кантактаў Венгрыі і іхнім старшынствам у Еўрапейскім Саюзе, якое там стварала новую сітуацыю, з гэтай жаданнем падвышэння суб'ектнасці і падачы там пэўных сігналаў захаду, дзе там рэжым баіцца тое, што перамовы па спыненні вайны, магчыма, выкінуць іх з гэтага працэсу, яны дастануцца такім суцяшальным прызам для Пуціна, што не задавальняе там беларускія эліты і палітычны рэжым. Таму тут цэлы комплекс фактараў у гэтай сітуацыі можа быць зайграны. Мы можам прыгадаць і іншыя дзеянні рэжыма, якія там папярэднічалі там гэтай сітуацыі, ці там адбыліся непасрэдна пасля, як там змена там сілавікоў на там умоўных тэхнакратаў там у прэзідэнцкай вертыкалі. Таму тут я б не казаў, што дэмакратычныя сілы там паўплывалі ўвядзеннем санкцый. Тут зноў такі парадокс. Толькі што Артём казаў, што дэмакратычныя сілы там не ўплываюць на рашэнне амбасадараў нават вярнуць. Як яны могуць уплываць на ўвядзенне ці не ўвядзенне нейкіх санкцый? Яны могуць падымаць крык, канешне, на гэты конт. І вось эта дурасць з сінхранізацыяй санкцый, гарманізацыяй санкцый з Расіяй была там падхоплена праз там крыкі дэмакратычных сілаў. Не з-за гэтага вызваляліся палітычныя вязні, відавочна. Артём, ці такая-то была дурасць? Мне не відавочна. Мне не відавочна, што не з-за гэтага. Не, конечно, не дурасць. Вось 1 ліпеня прачнуўся Лукашенко і вырашыў адвесці войскі з межы з Украінай. Прачнуўся, вырашыў вызваліць некалькі чалавек, выступіць 3 ліпеня, што палітычных апанентаў буду вызваляць. Просто вырашыў. То бок нейкі ўсё-такі так, я згодны, што комплекс фактараў. Я ж не кажу, што толькі санкцыі, але менавіта вось гэты апошні санкцыйны пакет, ён даволі стварыў больш магчымасцяў, больш ціску і больш магчымасцяў нават і для Дуды размаўляць у Кітаі і прасіць нейкай змены палітыкі рэжыму Лукашенка. Яна адбываецца. Міграцыйныя атакі яны зменшылись. Бок змена палітыкі, санкцыі яны ж вядуць да змены палітыкі, павінны весці. Не да знясення рэжыму. Гэта не так. Мы не кажам, што санкцыі знясуць рэжым. Яны вядуць да змены палітыкі. Яна адбываецца. Давайте паглядзім, можа яна яшчэ больш адбудзецца. Вось у чым сэнс. Таму гэта, мне не відавочна, што вось так. Так, комплекс мер, але гэты санкцыйны пакет сыграў сваю важную ролю. І таму, што дэмакратычныя сілы таксама прапанавалі гарманізацыю менавіта торговых, гандлёвых санкцый. Вось гэта самае балезненнае для яго. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у піку свабоды спрачаліся палітыкі Артём Брухан і Андрэй Ягораў. А за тым, як будуць разгортвацца падзеі далей, пра што Артём Брухан і сказаў, вы, шаноўныя гледачы, можаце сачыць на нашым канале і ў праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.